Привітанне, мяне зовут Ксения Шталенкова, и сегодня я читаю пятый раздел моего романа «Губернский детектив. Справа о кровавых дукатах». Як панна прокшена и прочувала, наступный день был настолько щільно размеркованным, что яна не поспевала не только хотя бы на короткий час присесть и дезнотовать свои разважанні, але нават и у думках вернуться до тих сюжетов, якія з'являліся у яе голове и мусили статься основой для новых твораў. Яна пакуль не вызначылася докладно, ці гэта будзе новелла, альбо целый новел, але у адным дзявіца была пераканана, гэта будзе бліскуча. Таму пакуль ёй больш мроілася, як крытыкі ў захапленні пішуць ухвальныя водгукі, ды як яна чытае з тоўстенькага томіка перад адданай публікай у якім-небудзь літаратурным салоне. Што менавіта, не мела зараз ніякага значэння. Аднак засяродзіцца на летуценнях не атрымлівалася, ад самага ранку мыслёваму працэсу штосьці перашкаджала. Спачатку татухна настаяў на тым, каб Яўгенія Канстантіновна не проста паехала разам з ім на лесапілку, ды занялася там, напрыклад, разбіраннем дакументаў у каморцы Штейна. Можна ішліся б якія дадатковыя доказы, дарэчы. Пан Пракшын пра гэта і слухаць не жадаў. Джынні мусіла дапамагаць яму з наладкай новага абсталявання, да якога за адсутнасцю галоўнага інжынера ніхто з рабочых не наважваўся нават падыходзіць. Не хапала папсаваць якую дэталь, ды ўвогуле пазбавіцца працы. Усе і так пераймаліся, каб лесапілка не зачынілася. Таму Канстанцін Мікалаевіч, які лічыў, што цалкам няблага разумее тонкасці механікі, вырашыў разабрацца з гэтым самастойна, а пасля наладкі прызначыць часовага назіральніка. Той і будзе несці адказнасць за выкананне замовы, усе тэрміны на каторую ўжо амаль сышлі. Татухна спадзяваўся, што ўсё яшчэ можа паспецца. Насамрэч, непасрэдна працэс апрацоўкі складаным не быў. Трэба было толькі падаваць драўніну, ды прымаць яе гатовенькую на пакаванне. Ну, а за дадатковую плату можна і папрацаваць трошкі болей дэактыўней. А вось каб усё сапраўды атрымалася гэтак жа ўдала, як прэзентавалася на прысвечаных індустрыяльным дасягненням International Exhibitions, куды і пан Пракшын стала выбіраўся раз на год, каб пільнаваць за найпрагрэсіўнейшымі Current Technologies, трэба было прыкласці пэўныя высілкі. Хаця і гэтым Канстанцін Мікалаевіч збіраўся зладзіць не даўжэй як за бліжэйшыя дні. Усё ж у Менску яго таксама чакала немала неадкладных спраў. Дачка ж мусіла зараз сачыць за ціскам у паравой машыне, ды, пакуль татухна змагаецца са шматлікімі махавікамі ды вагавікамі, фіксаваць паказчыкі, звяраючыся час ад часу з таўсманнымі інструкцыямі. Панна Прыкшына трошкі злавалася. Праца была не самага інтэлектуальнага кшталту. Можна было б любога хлапчызну пад майстра пасадзіць, ды не здзекавацца з яе бясконцымі падкручваннямі ды пануквваннямі. Але Канстанціну Мікалаевічу падавалася, што іх сумесны занятак наадварот, вельмі займальны, ды справа ідзе весела, а значыцца і Джыні, напэўна, гэта падабаецца. Таму дзявіца наша ўнутрана абуралася яшчэ больш. У дадатак да ўсяго была ў яе і іншая падстава да няёмкасці. Каб Яўгенія Канстантіновна не запэцкалася, ёй выдалі рабочую робу, апрануўшы якую дзявіца адчула сябе ці то інквізітарам, ці то адной з тых хворых, над якімі, як яна неяк чула, у Парыжы ставяць дзіўныя эксперыменты з ужываннем гіпнозу. У дадатак да ўсяго ёй давялося закрыць хусткай галаву на сялянскі манер, каб у валасы не панабівалася пілавання, ды насунуць на рукі нязграбныя рукавіцы, у якіх пальцы яе ледзь згіналіся. Зараз панну Пракшыну было б цяжка ўпікнуць за разбэшчанасць альбо капрызнасць. Усё ж займаецца яна найсапраўднейшай мужчынскай справай, аднак насамрэч не хацелася б ёй гэнай роўнасці. Яўгенію Канстантіновну засмучаў нават не столькі ўласны знешні выгляд. Тут у глухмені ёй не мелася каго счароўваць, колькі ўнутраны стан, які нельга азначыць як упэўнены. Праз некалькі гадзін плённай працы наладка была скончана, ды татухна паклікаў рабочых, каб не толькі паказаць ім, што і як рабіць, але ж і распачаць апрацоўку. То пан Пракшын нарэшце дазволіў дачцы выйсці на двор трошкі праветрыцца, а сам узяўся з захапленнем інструктаваць падначаленых. Тым часам Яўгенія Канстантіновна ўладкавалася на бярвёны і, аслабіўшы тугія вузлы хусткі, ужо збіралася пагрэцца на сонейку, як нехта гукнуў за спінай. «Міленькая, пакліч свайго гаспадара!» Голас падаўся ёй цьмяны знаёмым, але ж да каго ён звяртаўся, калі тут на дварэ не душы? Панна Прыкшына нязмушана азірнулася, ды ледзь не задыхнулася ад хвалявання. Гэта быў Падгорскі. Яна пра яго сёння нават не ўзгадала ні разочка, амаль цалкам забылася, і вось ён сам з'явіўся ёй на вочы, бездакорны насмешнік на рудым кані.
Спачатку яна адвярнулася, але ён зноўку абазваў яе міленькай, прыняўшы немаведама за каго. Яе гонар быў уджалены, цяпер і знешні выгляд аказаўся немалаважным, то Яўгенія Канстанціновна ўскочыла на ногі і вагалася, ці даць адпор хаця б на словах зараз жа, альбо ўсё ж такі збегчы. Аддаўшы перавагу другому вырашэнню, яна тут жа заблыталася ў робе і зразумела, што рызыкуе аганьбавацца яшчэ горш, распластаўшыся па зямлі. У горле перасохла, а ў галаве не было ніводнай трапнай думкі. Мужным намаганнем яна павярнулася да яго. Падгорскі саскочыў з каня і падышоў бліжэй. Раптам непрыхільнае аблічча яго выявіла збянтэжанасць, якая ў наступнае шымгненне змянілася на нейкі надта складаны выраз, ці то ўзнёслы, ці то здзеклівы. Як бы там ні было, панна Прыкшына расцаніла яго не на карысць сабе. «Кельшік, мадам!» – прагуркатаў нахабнік. Яўгені Канстанціновне за ўвага гэтая чамусьці паказалася зусім не крыўднай, а нават забаўнай, але яна задушыла недарэчны смяшок, які ледзь не вырваўся ў яе з грудзей, ды вырашыла таксама афрапаваць знаёмца. Дзевіца павіталася, ды па-мужчынску працягнула яму руку, не здымаючы рукавіц. Аднак жа Падгорскі дазволіў сабе гэтым разам такое, што цалкам выходзіла за межы прыстойнасці. Па-кашачаму жмурачыся на дзявіцу, ён сцягнуў зашморганую рукавіцу, ды, перавярнуўшы яе далонь, крануўся вуснамі запясця якраз там, дзе білася жылка. Пані Прыкшыной стала ласкотна і трошкі сорамна. Яна ўжо думала выслабаніцца, ды нарэшце расставіць усе кропкі над «і», але тут на вуліцу выйшаў радасны татухна. «We did it, darling!» – паведаміў ён і, заўважыўшы Падгорскага, ўсцешыўся яшчэ больш. «Андрэй Вікентівіч, як добра бачыць вас у нашых уладарыннях! Хаця, па праўдзе, я не чакаў такога хуткага візіту!» Госць адпусціў Яўгенію Канстанціновну і, трохі адступіўшы, злёгку пакланіўся пану Прыкшыну, ды цырымонна прамовіў. «Прызнацца, я і сам не чакаў, але знешнія абставіны склаліся вельмі ўдала. Вось я не абмінуў магчымасць скарыстацца вашым запрашэннем». Балбатун, а заадно не абмінуў магчымасцю зноўку слізгануць бурштынавым позіркам па дачцы гаспадара лесапілкі. Але татухна, відаць, гэта ніколькі не клапаціла, у адрозненне ад самой панны Прыкшыной, то ён паспяшаўся адзначыць. І гэта вельмі дарэчы. Сёння мы якраз запусцілі новае абсталяванне, дазвольце я ўчыню вам невялічкую экскурсію. Вядома, размах можа падацца сціплым, але вы будзеце збянтэжаны, калі ўбачыце на свае вочы эфектыўнасць апрацоўкі. Incredible! Джинні, ты з намі? Бадай, што застануся тут, дэдзі, адмовілася Яўгенія Канстанціновна і патлумашыла. Пах машыннай алівы выклікаў у мяне галаўны боль. Не заўважаў за табой гэтага, здзівіўся Канстанцін Мікалаевіч. Але ж як пажадаеш, пачакай тут, а гляд не зойме шмат часу. Ён павёў Падгорскага ўнутр, працягнуўшы расхвальваць сваю вытворчасць, а госць іхні выяўляў вялікую ўвагу да кожнага татухнага слова, што ў чарговы раз насцярожыла Яўгенію Канстанціновну. Ці ж не плануе выпадковы знаёмец скарыстацца незразумелай прыхільнасцю ды скласці пану Прыкшыну ў будучыню канкурэнцыю? Усё ж лесапілка яго і сапраўды лічылася няхай і не самай буйной у губерні, але ж адной з самых сучасных і даволі прыбытковых. Увогуле дзіўна, з чаго б татухна так пачаў славіць сваё дзецішча, быццам прадае. Такога з ім раней не здаралася. Усё ж, што тычыцца бізнес, не можа цалкам быць раскрыта перад чужынцамі. Яўгенія Канстанціновна гублялася ў сваіх здагадках. Яны вярнуліся сапраўды хутка. Пры гэтым абодва былі захопленыя гутаркай, быццам бы былі старымі кампаньёнамі і абмяркоўвалі бліжэйшыя планы па суцэльнай мадэрнізацыі. Яшчэ б не хапала. Пані Прыкшыной гэта рашуча не падабалася. І вядома, штатухна запрасіў яго на дінер. Закладваючы двухколку, Канстанцін Мікалаевіч пазбавіўся сваёй робы ды прапанаваў дачцы паследаваць ягонаму прыкладу. Але панна Прыкшына не збіралася змяняць свой убор раней, чым вернецца ў маёнтак. Рэч была ў тым, што перад ад'ездам на лесапілку яна вырашыла не апранаць сукенак, якія прыхапіла з сабой з Менска. Усё ж такі шкада было папсаваць іх, знянацку разадраўшы аб якую-небудзь загагуліну ў цэху. Ды і каля станкоў звычайна было занадта душна, ніякая чыстка потым не дапаможа. Узяла ж яна толькі два строі, не лічачы падарожнага касцюму, то выбар быў аніякі. Таму панна Прыкшына звярнулася да змесціва бабуліных шафаў, якое было даволі разнастайным. Пры пераездзе ў губернскі горад забіралі толькі тое, што адпавядала модзе цяперашняй, а таксама падыходзіла і па памеры. Закінутыя ў маёнтку старыя сукенкі, тым не менш, трымаліся ў ідэальных умовах, былі з пяшчоты развешаныя ды адпрасаваныя, не кажучы ўжо пра лавандавыя мяшэчкі, якія хаваліся на кожнай паліцы ды ў кожнай шуфлядцы.
Сярод гэтакіх скарбаў Яўгенія Канстанціновна знайшла і некалькі ўласных сукенак з такіх, што апранаюць у час, калі дзявіца ўжо не лічыцца дзіцём, але пакуль і не ўвайшла ва ўзрост нявесты. Хаця рукавы былі значна карацейшыя, чым раней, ды і крысі не прыкрывала шчыкалатак, панна Прыкшына здолела зладзіць за адной з такіх маўклівых сетак яе ранняга юнацтва. Усё ж за апошнія гады яна ўдалася болей у рост, чым увагу. Дарэчы, падбавіць у апошнім яна была б зусім не супраць, аднак пакуль ёй было вольна ў плячох. Зрабіўшы некалькі шырокіх махаў, дзявіца ўпэўнілася, што рухам яе нішто не замінае, ды выправілася на лесапілку менавіта ў такім выглядзе. Уяўляць, што зараз ёй давядзецца перанесці яшчэ адзін залп выразных позіркаў з боку Падгорскага, Яўгеніі Канстанціноўне было прыкра. Таму яна мела цвёрды намер ехаць у сваім празмерна эмансіпаваным уборы, пра што без ніякіх тлумачэнняў паведаміла татухну. Той, зразумець, дачку не здолеў, але да яе здзіўлення на дапамогу ёй прыйшоў сам Андрэй Вікенцівіч, прамовіўшы нейкую дрэнь пра аблічча сапраўднай сучаснай жанчыны, але ж ахінута гэта было ў такую форму, што заяву тую можна было залічыць за камплімент. Аднак тут жа Падгорскі ў чарговы раз усё сапсаваў, немаведама з якой прычыны пачаўшы чытаць з Някрасава. Ён параўняўся з двухколкай, каб панна Прыкшына, відаць, магла ацаніць, як файна фрок падкрэслівае яго ідэальную паставу. Далянотна завёў, права ўсякім адзенні красіва, супраць чаго ў прынцыпе Яўгенія Канстанціновна не была. Але ж калі ён дайшоў да коняў ды хацін, дзявіца рэзка абарвала дэкламацыю. «Народніцкіх хлуслівых вершаў не трываю», – суха сказала яна і ўтаропілася ў далячынь. «Якія ж трываеце?» – посміхнуўся ён у адказ. Мог хаця б пацікавіцца, чым абумоўлена яе меркаванне. Сярод некаторых знаёмых панны Прыкшыной такія словы звычайна выклікалі сердаванне, што вельмі весяліла нашу дзявіцу. Чым не падстава адтачыць вастраслоўе? А так, сышоў ад выкліку на інтэлектуальны двубой нудна. Спрактыкаваны заход не спраўдзіўся, хаця і яна не збіралася паддавацца на ягоныя выкруты, разлічаныя, пэўна, на дзявіц з гэтакіх жа новых людзей, як і сам. Ну-ну, бон шанс, як зараз сказала пані Іліні Чвялькоўская. Але ж ён працягваў пільна пазіраць на яе, і дзеля ветлівасці яна ўсё ж адказала. Паэзіі ўвогуле не люблю. Падгорскі ледзь заўважна хмыкнуў сабе ў вусы. А што ж, ён чакаў, што яна будзе замаўляць вершык, а ён і надалей будзе абаяльна бубнець. Няхай гэтым уладарыць пульхныя ручкі, а дзявіцы высакародныя маюць звычку надаваць перавагу больш суворым разумовым справам, шчодра прыпраўленым critical thinking. Дарэчы, пульхныя ручкі. Панна Прыкшына скасавурылася ў пошуках заручальнага пярсцёнка, але далоні Андрэя Вікенцівіча, якія сціскалі лейцы, былі зараз зацягнутыя ў фарсістыя пальчаткі. «Трэба прыгледзіцца падчас дзіннер», – адзначыла дзявіцу і ўпікнула сама сябе. «Ну навошта? Для яе гэта цалкам неістотна». Пакуль яна спрачалася з уласнай асобай, Падгорскі аднавіў размову з татухнам. Разважаў пра перспектывы распаўсюду ў бліжэйшыя гадоў так 30 машын для індывідуальных перавозак з рухавікамі паравымі, а то і нават электрычнымі. «Што ж вы тады прыехалі на кані? Замовілі б дзе-небудзь у Еўропі гэткі самаход». Напэўна, распрацоўкі, а мой выпрабоўванне ўжо вядуцца, калі гэта і праўда справа ўсяго толькі некалькіх дзесяцігоддзяў. Абыякава заўважыла Яўгенія Канстанціновна, каб быццам бы патрымаць размову, хаця разлічвала яна на эфект цалкам супрацьлеглы. Але ж Андрэй Вікенцівіч ніколькі не сумеўся. «Баюся, што асяродак наш мала прыстасаваны для падобных забавак», – развёў рукамі ён. «Аднак чаму б і не прыстасаваць яго? Альбо вы часцей вандруеце па-за межамі родных абшараў?» «Джинні!» – перастярог яе татухна. Нягледзячы на гэта, панна Прыкшына хацела была працягнуць размову, якая ўжо амаль склалася ў яе галаве, хутчэй у якасці дзёрзкай прамовы. Аднак не паспела, бо заезд у маёнтак, да якога яны зараз паспелі даехаць, ім перагарадзілі калёсы. «Галубчык, ачысціка дарогу!» – крыкнуў Канстанцін Мікалаевіч вожчыку. «Вязу панскага фурмана!» Адгукнуўся той і махнуў рукою, паказваючы сабе за спіну. А там і сапраўды знаходзіўся чалавек, толькі пазнаць у ім зараз від гены было даволі складана. Усё аблічча ў крывапацёках, ды цалкам апухлае. Да таго ж фурман неразборліва мыкаў, тузаў рукамі, намагаючыся ад некага адбіцца, даносіўся да Яўгеніі Канстанціновны і нясцерпны смурод. Яна заціснула нос і рот рукою, а Падгорскі раптам апынуўся на зямлі ды працягваў ёй руку. «Хадзімце, я правяду вас да ганка», – безапеляцыйна прамовіў ён. «Сапраўды, Джинні, няма на што тут глядзець, ідзіце», – падтрымаў Андрэя Вікенцівіча і татухна.
Панна Пракшина не збиралась опярэчить, тому она дозволила Подгорскому допомогчи ей соскочить с двух колки, да и разом они накировались у бок маёнтка, где на короткий час и развитались. Евгения Константиновна заспешалась до себя у покой, думаючи про неприемное видовище. Напевно, гэтым разом фурману не трэба было удавать, здесь он все ж таки упился ледь не до смерти. Вот и сапраўды, як бы не сказано раней, чем про цвяразее, все ж таки татух намусить, з ім як след перамовиться. Нездарма ж корона казала, что гіцаль. Однако видовочно, что в ближайшие годины никакого допыту не будет, да и наурад ці татух дозволил бы ей при этом присутничать. Зараз панна Пракшина отклала думки про расследование, да и занялась собою. До динера треба было перетвориться у нечто надзвычайное, у адрозненне ад яе цяперашняга выгляду. А ён мог быть и довольно милым. У покоя девица знайшла несподяванку от Теди. Яна замыкала гадаванца, каб не забрыў, якое адаленае крыло маёнтка, да не згубіўся. Але ж ён выявіў сябе цалкам агідна. Цяпер Евгенія Константиновна разумела бабулю. Панна Пракшына паклікала пакаёўку, а пакуль сарвала робу ды хустку, якія паспела зненавідзіць, ды зірнула ў люстра. Паглядала ў адказ ёй нешта занадта расчырванела ды цалкам раскудлашанае. Вось такія, пэўна, з тымі самымі коньмі ды хацінамі і змагаліся. Ну нічога, будзе вам зараз fabulous change. Евгения Константиновна учинила чарговы перетрус гардеробной. Усе ж ейные сукенки были самыми штодзёнными, а для гэтакай оказии потребовалось нечто значно больше вытанчанное. Чаму? Да просто тому, что годная панна мусить натурально почуваться незалежно от знешных обставинов, да компании, у якую трапляя. Дявица вытягнула простую зеленую сукню с карунковыми короткими рукавами, что мусило быть опранутой зверху льняной сорочки, да носиться off the shoulder. Амаль по сучасным крою, только без усіх гэтых нязручных фальбонов, на якія яна звычайно примудралася наступить. Пэўна, некалі у гэтым строе квітнела матухна. Евгения Константиновна уявила, як зараз яна з'явіцца ў столовні, неспешно гайдаючы атласными складками, да ўсцешыцца татухна, зауважыўшы, як непрыкметно постарела дачка, успадчыніўшы за яго нарачонай і гэтыя темно-попельные волосы за скрынкой, і гэтыя строгія шэра-зялёныя вочы, их якраз оттенить колер сукні. А уже у амбіта дык увогуле перахопіць дыханне. Весь вечер будет он сидеть у молчаливым замилованием, а ей будет все ровно. Евгения Константиновна затримала покаёвку, каптая да помогла ей выконать подступный план, а лишь под час генерального огляду девица скировала позерк униз на декольте, да и жахнулася. Бачно было все лезть не до самого пупа. Ну, жене, обыдется. Евгения Константиновна поспешливо стягнула с себя убор, да запотребовала принести ее закрытую сукенку. Так, ту темнейшую, которую учора она не опранала. Зато будет зручно, да без усилякого конфузу. И она трошки повагалася, ти не зашпилить брошкой шалик на шеи, але и от гэтага отмахнулася. Нехай застаецца гэтак жа аскетычна. Пока ёлка аккуратно зачесала яе волосы назад и запляла звычайную косу, якую панна Пракшына перакинула через плячо. Не хапала только малітоўніка. Калі яна спустилася до стола, татух на чамусці неухвально покрутил головой, а Подгорскі узяўся за старое. Ледь побачыўшы Евгенію Константиновну, ён пачаў імпэтна разважаць услых аб чыстай красе рускай, так выразна робячы націск на апошнім слове, што пану Пракшыну нават давялося патлумачыць, яны не належаць да кансерватыўнага дваранства. А дзявіца наша раззлавалася ад гэтакіх нягехлых рэверансаў настолькі, што адчула, як гнеўна прыліла да яе шчок ліцвінская кроў. Аднак жа, які румянец, не прамінуў заўважыць Андрэй Вікенцівіч. Напэўна, каб не татухна, яна б усё ж такі ўторкнула яму ў руку відэліц. Няхай яна і слава ўяўляла, як гэта мусіць ажыццяўляцца і якія можа мець наступствы. Пакуль жа яна праз залішны тэмпер бразнула прыборам аб талерку трохі гучней, чым збіралася. Хто б мог падумаць, што малады яшчэ пан, які знак паходзіць з гэтакіх зямель, ды здаецца неабдзелены common sense, будзе так запабягаць перад уяўнымі прадстаўнікамі імперыі. Гэта цалкам разыходзілася з яе светапоглядам. Увесь дынер прабавілі ў размовах пра апошнія навуковыя дасягненні. Дакладней размаўлялі толькі татухна ды ягоны госць, а Евгенія Константиновна была паглыблена ва ўласны роздум, час ад часу з прыкрасцю ловячы сябе на тым, што ўтаропліваецца вачыма ў самога Подгорскага, на што ён расцягваў вусны ў самаздаволенай усмешцы. Вядома ж, запісваў яе выпадковыя пагляды на ўласны рахунак. Бон шанс! Бон шанс!
Яшчэ ён скардзіўся пра свайго каня. Маўляў, той падкульгвае, якая бяда. А татух нас уцяшаў яго, абяцаючы, што заўтра з раніцы каня зводзяць у іхнюю вёску да каваля, які можа ствараць, як кажуць, сапраўдныя цуды. А пакуль жа ён рады, што іхні маёнтак можа служыць госцю прыстанкам. Андрэй Вікінцевіч таксама вельмі рады. Усе так рады, толькі Яўгенія Канстанціноўна адчувала, што збег такіх абставінаў быў наўзнарок і нічога добрага абяцаць не мог. Калі ж час наблізіўся да гарбаты, да іх завітаў яшчэ адзін госць. Наведацца вырашыў і павятовы спраўнік, з якім пан Пракшын бачыўся ўчора. «Відаць, сёння ў нас дзень нечаканых візітаў», – адзначыў татухна, пакуль Снопін, аддзімухоўваючыся ды абціраючы пот з лба, прысаджваўся за стол. «Выбачай, Канстанцін Мікалаевіч, але ж навіны мае не самыя радасныя», – адгукнуўся ён. «Што надарылася?» – татухна трывожна варухнуў бровамі. «Дзятлікаў шальмец, пабаяўся да вас ехаць, дык прыйшлося мне самому», – адрапартаваў Ігнат Андрэевіч. «Выклікалі на самое месца злачынства, даўненька ўжо не выбіраўся. Але ж колькі клопату, хто б мог падумаць, што нехта можа напасці на шынкара ды спрэс абрабаваць ягоныя сусекі? Стары таксама і трошкі ліхвярыць. Ледзь не забілі, але, дзякуй Богу, абышлося. Звезлі ў шпіталь. Кажуць, мусіць ачуняць праз колькі дзён». «А што яго дачка?» – выпаліла панна Прыкшына. «Замкнулі ў каморы», – абвясціў павятовы спраўнік. «Нікога не бачыла, нічога не ведае». «І што, скралі штось надта каштоўнае?» – пацікавіўся Андрэй Вікенцевіч. «Пакуль не зразумела. Аднак жа гэта ўжо другі напад за тыдзень у нашых, богам закінутых мясцінах», – пераможна выгукнуў Снопін. «З прычыны чаго я сюды і наведаўся». Ён падаў вачыма некалькі неўразумелых знакаў татухну, перахапіўшы якія падгорскі, без залішняй далікатнасці запытаўся, наколькі сур'ёзная справа, ды ці не патрэбная з яго боку якая-небудзь дапамога. Канстанцін Мікалаевіч запэўніў яго, што пакуль надта турбавацца няма аб чым, аднак сцісла распавёў пра забойства ў флігелі, праз якое ён быў пазбаўлены галоўнага інжынера. Пры гэтым прадукат, як адзначыла панна Прыкшына, татухна маўчаў. «Аднак жа, калі з шынкаром усё амаль што зразумела, то з якой нагоды было ўчынена забойства тут?» Андрэй Вікенцевіч аказаўся занадта кемлівы. «Пра гэта я і хацеў спытаць», – падтакнуў павятовы спраўнік. «Маецца ў мяне адчуванне, што выпадкі гэныя могуць быць звязаныя». «Але ж пры такім раскладзе мой Людвіг Восіпавіч мусіць быць бязвінным», – парыраваў татухна. «Разумею, што абрабаванне ў шынку здарылася пад раніцу». «Менавіта», – кіўнуў Ігнат Андрэевіч. «Не хочаш жа ты сказаць, што Штейн вырваўся з-пад вашага нагляду ўначы, ды ціхенька вярнуўся ў камеру, зрабіўшы напад на шынкара? Тады мы ўсе яго значна недаацэньвалі», – пасміхнуўся Канстанцін Мікалаевіч. «А што, калі арудуе тут цэлая банда?» – прыжмурыўся Снопін. «Не бачу, што гэта змяняе», – паціснуў плячыма татухна. «Мабыць, Штейн іх не завадатар, вось што», – адзначыў павятовы спраўнік. «Чаму б нам не перабрацца на веранду? Патешымся пад манлівай восеньскай цеплынёй», – татухна відавочна пачаў злавацца. Але Ігнат Андрэевіч, і седзячы ў кустоўях шыпшыны, ды і напаўняючы лёгкія вострыя вечаровай духмянасцю, спыняць размовы не пажадаў. За што быў уцягнуты панам Прыкшыным у кабінет, дзе яны, пэўна, і працягнулі абмеркаванне новага здарэння. Шкада, Яўгенія Канстанціноўна за салодай бы паслухала, пра што яны спрачаюцца, мабыць, атрымалася б выцягнуць якія новыя сведчанні. Але не страшна. Яна спадзявалася, што татухна не абдзеліць яе звесткамі, таму зараз дзявіца занатоўвала некаторыя думкі ў сваёй кніжыцы, якую прыхапіла, каб не трэба было абменьвацца ветласцямі з Падгорскім. Праўда, ён палічыў інакш. «Дык, значыцца, вам больш даспадобы проза?» – спытаў ён. Яна зрабіла выгляд, што ў запале не пачула. «Гэта дзённік альбо накіды да прыгожага пісьменства? Адсутнасць такту, здаецца, была яго галоўнай уласцівасцю». «Штосьці каля таго. Магчыма, такі адказ спыніць яго спробу завязаць размову». «Няўжо збіраецеся апісаць гэтае крымінальнае здарэнне ў павеце?» Панна Прыкшына ўскінула на яго вочы. «Падгледзеў праз плячо ці што?» «Аднак, напэўна, гэта было б цікава. Дзюпон з мясцовым каларытам. Ён пачаў вярсці або што, але, заўважыўшы яе збянтэжанасць, патлумачыў. «Поў, не чыталі? У 60-е пра яго так яскрава пісаў Дастаеўскі, у времени, здаецца. Называў Паэ. Цікавае адаптаванне амерыканскага прозвішча. Не знаходзіце?» У 60-е яна была захопленая прыгодамі адной дзяўчынкі, якая была вымушана вырашаць лагічныя задачкі наперакор шалёным да смешнага дзівакам, і гэта яшчэ перад тым, як пазнаёмілася з раманамі сваёй улюбёнай пісьменніцы і больш рэалістычным светам яе свавольных гераінь.
Вы часто пишете? Зноўку запытаўся Андрэй Вікенцівіч. Сутоніла. І ёй было няпроста разгледзець, ці ён гэта са шчырага інтарэсу, альбо жадае пасмяяцца. Некаторыя бывала так і рабілі. Што можа напісаць дзявіца яе гадоў? Бывае, ухіліста адказала Яўгенія Канстанціновна. Дык дасталі б у отечественныя запіскі. Хаця не, іх жа рэдагуе ваш асабісты вораг, Некрасаў. Прабачце за недарэчную прапанову. Ну вось, яна засмяялася. І добра, каб атрымалася неяк вытанчана, як умеюць усе знаёмыя паненкі. Смех Яўгеніі Канстанціноўны не адрозніваўся малінавым перазвонам. Не, вядома ж, яна не крумкала адрывіста, як пажылыя дзявіцы, калі збіраюцца разам. Але бабуля не аднойчы намякала, што трэба з гэтым нешта рабіць. Падгорскі не адскочыў і не змерыў яе пагардлівым паглядам, а папросту пасмяяўся разам з ёй. Насамрэч, отечественныя запіскі мне не падабаюцца праз зусім іншую прычыну. Яны не друкуюць жанчын. Дык вы дасылалі ім свае творы? Вядома ж не. Панна Пракшына ўспыхнула. Добра, што ў прыцемку не будзе бачна. Тут яна трошкі лгала. На пачатку года яна напісала ў часопіс, даслаўшы некалькі самых лепшых сваіх апавяданняў, ды тое сёе, што адпавядала жанру публіцыстычнаму, але рэдакцыя і дагэтуль ёй не адказала. Да таго ж, ім не будзе пасаваць мова, на якой я хацела б пісаць. Немаведама навошта яна гэта сказала. Падгорскі здзівіўся, і ёй прыйшлося патлумачыць, хаця яна і не разумела, навошта распавядаць гэтаму чалавеку пра ўласныя перайманні з нагоды яе ўзнёслых намераў. Але чамусьці ёй хацелася з ім гэтым падзяліцца. Усё ж знайшоў падыход, насуперак яе супраціву. Ну ды годзе, гэта ж проста размова восеньскім вечарам. Няхай і атрымалася ў яе трохі больш пафасна, чым яна жадала. Але ён яе нутранога канфлікту не ацаніў. Лухта, хочаце друкавацца, дык пішыце па-руску альбо па-польску. Што? Зусім не выкшталацонна перапытала панна Пракшына. Будьце сумленныя. Вы хочаце славы альбо рабіць толькі тое, што цікава адной вам. Дык вы не патрыёт, Андрэй Вікенцівіч, кпліва ўсклікнула яна. Яўгенія Канстанціноўна шчыра не разумела, чаму прапанаваныя складовыя нельга было аб'яднаць у адно цэлае. Мяне так дбайна адвучвалі ад патрыятызму, што цяпер я прымаю правілы гульні. Раптам голас яго набыў нечаканую жорсткасць. Гэта што за выбрыкі? Ні слоўкаю прастэчы. Яўгенія Канстанціноўна не ведала зараз, што і сказаць. Але тут на веранде з'явіўся Снопін. Перадаў. Татух накліча да сябе. Дзявіца ўзнялася ды накіравалася ў дом. Навошта толькі разбалбаталася? Цяпер будзеш шкадаваць аб гэтым пэўна тыдзень, не меней. Трэ заўтра пад выглядам добра прыстойнай нагоды пазбегнуць сустрэчы са сняданкам. І за абедам, і ўсімі астатнімі трапезамі. Хаця, мабыць, ён цяпер хутчэй з'едзе. Падкуюць каня, ды няхай вяртаецца да хаты. Ён прымае правілы гульні. Яна таксама трымаецца пэўных правіл, і цяпер першым з іх будзе ніколі не размаўляць з незнаёмцамі на інтымныя тэмы, нават калі хочацца паддацца часовай прыязнасці. «Заўтра мы паедзем у Менск, дарлінг», – паведаміў татухна. Панна Пракшына здзівілася. «Ужо? Але я думала, ты застанешся на лесапілцы яшчэ некалькі дзён. Заставацца тут небяспечна». Ігнат Андрэевіч запэўніў мяне ў гэтым падчас нашай прыватнай гутаркі. Таксама ён паказаў мне і гэта. Татухна нешта працягваў дачцы на раскрытай далоні. «Такі ж дукацік?» – ахнула Яўгенія Канстанціноўна. «Такі, ды цалкам іншы. Якая ж ты неўважлівая, Джынні!» – неўхвальна цокнуў языком татухна. «Тая манета старажытная, а гэта – сучасны галандскі дукат». Панна Пракшына прыгледзілася. «І сапраўды!» Дата на ім значылася гэтага стагоддзя, але была ранейшая за нараджэнне дзявіцы, то радыкальнай розніцы яна не ўбачыла. Да таго ж, паблізкавалі яны аднолькава. Знайшлі ў шынку? Але як? Гэтага мы, на жаль, не ведаем. Але ж хутчэй за ўсё тут сапраўды з'явілася хеўра бандытаў, патлумачыў Канстанцін Мікалаевіч. І калі ўсё пачалося з флігеля Штейна, то нельга выключаць, што яны не вернуцца. Табе абавязкова трэба распытаць фурмана. Ты памятаеш, што Шынкароўна казала? «Я памятаю», – стомлена працягнуў татухна. «Але магчыма, яна таксама замяшана ў гэтай справе». «Ды не, гэта не магчыма. Яна казала шчыра». «Як ты можаш ведаць гэта, дарлінг? Ці не падаецца табе, што ўсё занадта гладка атрымліваецца?» Спачатку яна прыходзіць ды распавядае гісторыю пра няшчасную любоў, а потым ледзь не забіваюць яе бацьку, а яна застаецца падчас нападу цудоўным чынам у баку. «Ды як у шынку апынулася манета?» «Заўваж». Яна была надзейна схаваная. Бандыты яе не знайшлі. Гэта Ігнат Андрэевіч дагадаўся праверыць падаемныя донцы ў шуфлядах.
каб прыехалі шараговыя дзятлікі, дык і тыя б нічога не знайшлі. Ты сказаў Снопіну пра першы дукат? Пакуль не. Вядома, ён здагадаўся, што я не проста так пытаўся учора пра падставы забойства. Але калі я скажу яму, то дукат трэба будзе аддаць. Аднак спачатку я мушу высветліць, якое дачыненне ён тут мае. Гэты Канстанцін Мікалаевіч паклаў новы доказ на стол. Ён пакінуў, каб уздзейнічаць на маё сумленне. Напэўна, праз некалькі хвілін вернецца, каб забраць яго назад. Не паспеў татух надагаварыць, як у дзверы кабінета сапраўды пагрукалі. Канстанцін Мікалаевіч дазволіў увайсці, і ў пакоі з'явіўся чаканы візіцёр. «Дабра на джэнні», – сказаў пан Пракшын. «Пастарайся не забыцца на якую-небудзь дробязь, калі будзеш пакаваць рэчы». Яўгенія Канстанціновна падышла пасылаваць татухну і шапнула, каб не пачуў павятовы спраўнік. «Спытай фурмана. Я не веру, што яна магла падмануць». Татухна коротка кіўнуў ды сказаў ёй. «Не спяшайся давяраць незнаёмцам, дарлінь». Сёння яна якраз так і зрабіла. І заракалася ж, не проста так ён адразу ёй не спадабаўся. У паўзмрочным калідоры Яўгенія Канстанціновна знянацку наляцела на кагосьці, хто тут жа бесцырымонна прыціснуў яе да сябе. «Здаецца, тут дастаткова месца, каб разысціся». Паспеўшы спужацца, яна выдала Падгорскаму першую грубасць, якая прыйшла ёй да галавы. «Прашу выбачэння вас, пані, не заўважу вас у цемры», – роўным тонам адказаў ён і пайшоў. На сёння на гэтым усё, а заўтра мы нарэшце даведаемся, дзякуючы Яўгеніі Канстанціновне, чым з'яўляецца прылада забойства. Пока-пока!